в акции или открыть аккаунт на криптобирже. Все это в последнее время во многом стало недоступно белорусам, просто потому, что у них неправильное гражданство. Даже у Светланы Тихановской недавно возникли проблемы с открытием счета в польском банке. Европейский Союз вводит санкции против Беларуси, чтобы повлиять на режим Лукашенко, но нередко они задевают и белорусских граждан. Как европейские санкции отражаются на белорусах? Видит ли в ЕС разницу между Беларусью и Россией? И можно ли что-то сделать, чтобы белорусское гражданство не было таким токсичным? В этом выпуске мы поговорим о том, кто больше затронут санкциями ЕС – белорусы или власть. Добро пожаловать на ток-шоу «В самую точку». Меня зовут Александра Богуславская и мои гости сегодня. Денис Кучинский, советник лидера Димсил Беларуси Светланы Тихановской. Добрый день, Денис. Привитание. Максим Знак, юрист и писатель, бард, бывший политзаключенный. Добрый день, Максим. Добрый день, Александра. А также на связи с нами из Варшавы Анастасия Лузгина, эксперт Центра экономических исследований БЮРОК, кандидат экономических наук. Добрый день, Анастасия. Добрый день. Мы в прямом эфире, и я напомню нашим зрителям, что вы можете писать свои вопросы нашим гостям или свои мысли в чате трансляции, а я постараюсь их озвучить. Также не забывайте подписываться на наш канал и ставить уведомления о выходе новых видео. Так вы никогда не пропустите наши эфиры с интересными гостями. А еще в чате трансляции мы только что запустили опрос. Дорогие зрители, расскажите нам, сталкивались ли вы лично с санкционными ограничениями и в Беларуси, и в Европе? Денис, офіс Світлани Тихановской неодноразово казаў пра падтрымку санкцый, пра іх неабходнасць. Але як бы вы ацанілі іх уздзеянне на звычайных беларусаў? Я думаю, что перадусім мы, конечно, заўжды кажам пра важнасць санкцыйнага ціску на рэжым. І ў нашых усіх размовах з еўрапейскімі палітыкамі, з амерыканскімі мы кажам пра важнасць падзялення таго, каб ўсё ж такі санкцыйны ціск, ён наколькі гэта магчыма аказваўся менавіта на рэжым і не закранаў беларусаў. Таму што асабліва пасля 22-го году, я помню, што гэты год быў сапраўды непросты, каб патлумачыць, што ўсё ж такі рэжым не з'яўляецца не раўно беларускаму народу, і што вельмі важна знаходзіць такія механізмы, метады, каб все ж таки беларускі народ не пакутаваў ад гэтага. Зразумела, што тут мы кажам перадусім за пра той санкцыйны ціск за саўдзел у Лукашенко у вайне супраць Украіны на баку Расіі. Мы кажам, безумоўна, за ты міграцыйны крызіс, за ты іншыя гібридныя атакі, якія робяць супраць суседзяў, краін НАТО і краін Еўразвяза, Літву, Латвію, Польшу, ну і зразумела за тыя рэпрэсіі і за палітычны ціск, які аказваецца на беларусаў унутры краіны, таксама за межам. Мы бачым, можа, сёння будзем таксама пра гэта размаўляць, пра тыя метады, які выкарыстоўвае рэжым, каб пераследаваць беларусаў нават за мяжой, у тым ліку з адмаўляючы ў консульскіх паслугах. Зразумела, што гэта вельмі непросты працэс, потому что санкцыйная палітыка, она сама по сабе вельмі такая шматвектарная, шматгранная, што зразумела, што немагчыма поўнасцю гэта размежаваць. Ёсць асобныя актары, якія дзейнічаюць як банкі, ці асобныя інстытуцыі, які прымаюць рашэнне адмыслова, згодна са сваімі механізмамі, са сваімі крытэрамі. Таму, зразумела, фактар грамадзянства таксама ён тут, канешне, уплывае. Другое, гэта тое, што зразумела, што рэжым таксама выкарыстоўвае частку іх сваіх агентаў і сваіх людзей, свае механізмы таксама, каб абыходзіць санкцыі, каб все ж такі знаходзіць лазейкі, робячы там падстаўныя пашпарты, падстаўных людзей. Таму это таксама адна з такіх рызыкаў. Але мы пастаянна пра гэта кажам, спрабуючы гэта размежаваць. І калі мы паглядзім і ў дэталі пойдзем, напрыклад, на апошні 21-шы, напрыклад, пакет санкцый, які закрануў таксама і рэжым, то гэта, безумоўна, тыя санкцыі, якія мусяць быць прынятыя. Таму што тыя прадпрыемствы, заводы, якія там былі, гэта тыя заводы, якія наўпрост дапамагаюць у забойстве Украіны. Я сам быў у Кіеве недавно, і тэхнічна вось ад некага там віцебскага завода, які пастаўляе часткі для дронаў, для танкаў, ці там оптыка, напрыклад, таксама, гэта ж зразумела, што вось гэтыя беларускія прадпрыемствы, яны вось маглі нават в маім канкрэтным выпадку, калі мы там былі, прылецець, то бок это тое, што сапраўды трэба спыняць. І тут зразумела, што мы таксама думаем і бачым беларускага звычайнага супрацоўніка, які да 22-го года працаваў
на, скажем так, мірным заводзе, да, пасля 22 года ён стаў мілітарызаваным. Але тут зразумела, калі мы знаходзімся ў стане вайны, Украіна знаходзіцца ў стане вайны, то бок зразумела, што трэба абмяжоўваць все магчымыя варыянты таго, каб дапамагаць у гэтай вайне. Таму тут зразумела, што мы выказваемся за гэтую падтрымку. Але все, што тычыцца беларускага народа, мы просім максімальна все ж таки абмяжоўваць. Это тычыцца і візавай палітыкі, можам асобна пра гэта паразмаўляць. Вот мы знаходзімся зараз у Нямецчыне. Нямецчына, напрыклад, там 24 годзе выдала на 40% болей візаў, чым у 19 годзе. Прыкладна столькі ж, там 30-35% Італія выдала болей, чым, напрыклад, у 2019 годзе. Да? Мы кажам пра тое, што беларусам трэба все ж таки адкрываць адукацыйныя праграмы, даваць візы, каб яны не з'язджалі ў Расію, не адбывалася вот эта індакрынацыя, рускі свет і гэтак далей. То бок мы просім максімальна трымаць межы і дзверы для беларусаў адкрытымі, ізалюючы рэжым і менавіта тых прадпрыемстваў і тых паборнікаў, якія гэтым дапамагаюць. Ці можа гэта паўплываць, напрыклад, на аднаго з гэтых супрацоўнікаў, аднаго з заводаў, напрыклад, у Віцебску ці Мазырскага нафтаперапрацоўваючага завода, які выкарыстоўваецца для паліва, для самалётаў, для танкаў і так далее. Напэўна, так. Але гэта, ну, все ж таки, зноў-таки, Украіна знаходзіцца ў стане жудаснай вайны супраць Расіі, зразумела, што такой падыход патрэбны. Тое, што тычыцца вось банкаўскіх і іншых, это больш складаная тэма, тому што тут уже іншыя ідуць рэгуляцыі, яны не заўжды звязаны будуць наўпрост з дзяржавамі. То бок адкрыццё банкаўскіх рахункаў, вот эти QIC, Know Your Customer Procedures і гэтак далей. То бок это больш такая складаная працэдура. Агулам мы знаходзімся просто фіналізуючы ў вельмі нестандартнай сітуацыі. Калі ў нас ёсць як бы краіна-агрэсар, чалавек-агрэсар і ягоны рэжым, і беларускі народ, які гэтым не з'яўляецца. Я думаю, што это унікальна насамрэч у гісторыі, таму што з Расіяй як бы все значна больш ясна ў гэтым сэнсе, то бок такого размежавання няма. У нас жа все ж таки, дзякуючы вось этой працы і беларусаў, і дэмакратычных сілаў, і зараз Украіна таксама вельмі вялікі разварот зрабіла з гэтым, зважаючы на выказванні прэзідэнта Зеленскага пра тое, што беларускі рэжым не роўны беларускаму народу. У нас все ж таки атрымоўваецца балансаваць у гэтым. І ў тым ліку в абмежаваннях, і ў тым ліку тым, каб беларусы маглі была мабільнасць, да, у Еўропу у тым ліку. Але гэта все адно не так проста, таму што все адно фармальна, дэ юра, дэ-факта краіна Беларусь пад дыктатурай Лукашенка яна выкарыстоўваецца для дапамогі ў вайне з аднаго боку, а з іншага боку з гібриднымі атакамі, якія не спыняюцца ў дачыненні да суседзяў. Вось вы пачалі ўжо казаць пра банкаўскія рахункі. Нядаўна была такая цікавая гісторыя з рахункам Святланы Ціхановскай, якая распавяла, што не адразу смагла адкрыць рахунак у польскім банку. Гэта наступствы санкцыі, ці вы гэта неяк інакш ацэньваеце? Ну, гэта паглядзе. Святлана Ціхановская пайшла, насамрэч, я не ведаю, расказваем гэту гісторыю ці не, але яна пайшла проста ў першы банк, то бок мы не рабілі нейкіх асобных дамоўленасцяў там. Яна пахадзела паглядзець на ўсю працэдуру. І калі в этом банку адмовілі з-за таго, што не было дадатковых дакументаў, якія як бы пацверджваюць сувязь з Польшай, яна недавно пераехала з Літвы в Польшу, вось пра сувязь з Польшай, пра працу Польши, то была звычайная працэдура. Калі яна пайшла ў іншы банк, у ПКО, там як бы ёй гэты рахунак адкрылі, яна данесла все патрэбныя дакументы. Мне здаецца, што гэта ў пэўным сэнсе нармальная працэдура, тому што яна скончылася як бы паспяхова. Гэта так же сама ёсць і ў Літве. Кожны банк, зноў-такі, ён все ж таки незалежны ад дзяржавы. Чаму з ПКО троху прасцей? Таму што там ёсць вось гэты дзяржаўны складнік унутры банка, і там як бы, напэўна, ёсць больш разумення такой дэталяў, да, в якіх мы знаходзімся, складанасцяў час ад часу. І тут таксама это наша праца дэмакратычных сілаў праз розныя інструменты, інстытуты, кантакты, даводзіць да бюракратаў, да кампаній, в якой складанай сітуацыі знаходіцца як бы беларуская дыяспара, тых, хто пад палітычным пераследам у тым ліку. У Літве так же сама. Таксама ёсць частка банкаў, які больш строга ставяцца, і для іх так фактар грамадзянства будзе такім вызначальным. І тут бывае такі прынцып better be safe than sorry. Лепей як бы перастрахавацца і, напрыклад, там не адкрыць рахунак, там ці не знаю, ну, яны робяць свой аналіз. Вось, і мы тут, наша задача просто больш такой адукацыйнай працы праводзіць, тлумачыць, але ў выніку все адно ідуць насустрач беларусам. Нельга сказаць, што не адкрываюць наогул рахункі, ці там татальна і проста бан на ўсё. Просто ёсць пэўныя складанасці, і мы іх спрабуем час патроху вырашаць. Я не буду хлусіць, гэта непроста. Таму што гэта, зноў-такі, калі мы кажам пра банкі і пра іншыя інстытуцыі, гэта не вырашае наўпрост дзяржава.
не хопіць, напрыклад, аднаго ліста ад кагосьці з міністраў там ці з нейкага дзяржустановы, каб это вырашыць. І ў кожнай краіне это робіцца па-свойму. І таму у кожнай краіне мы спрабуем это вырашаць, дзесьці гэта прасцей, дзесьці большае зразуменне, як Літве, в Польшы, напрыклад, ці ў суседніх краінах, дзесьці складаней. Можам взяць кейс Гішпаніі з пратэрмінаванымі пашпартамі, гэта заняло цэлую вялікую частку часу, у тым ліку і офіса, і маё асабіста, і Святлана Ціхановская вядома. У іншых краінах, вось Швецыя недавно прызнала надоечы на гэтым тыдні, да, што можна будуць travel-документы выдаваць. Гэта працэс. І ён складаны, ён непросты, ён вельмі шмат займае часу, але той працэс, які мы працягваем над ім працаваць і не будзем з гэтым спыняцца, таму што, сапраўды, у нас вельмі унікальная ў гэтым сэнсе, па-складанаму унікальная сітуацыя. Да, я тут нават дадам, што не толькі ў Польшы, ў Літве праблема з банкамі. Я сама ў Нямецчыне сутыкнулася. Некалькі банкаў адмовілі мне адкрыць рахунак, калі я пераязджала ў Нямецчыну. У выніку адкрылі? У выніку, так, але так, было складана спачатку и даволі так неприемно. Санкции против Беларуси стали вводить еще в 2020 году после фальсификации президентских выборов. Это сначала были такие символические санкции против должностных лиц, потом была посадка РНР, потом был миграционный кризис, потом были санкции за войну. Сейчас санкции унифицируют вместе с Россией, те, которые за войну касаются. Вот последние пакеты затронули белорусские банки и белорусскую криптоиндустрию. Получается, что в целом есть такие персональные санкции, есть секторальные санкции, есть страновые, каждая страна может также вводить санкции. Анастасия, вот можете ли вы нам систематизировать, какие из этих санкций непосредственно влияют на режим Лукашенко, а какие все-таки затрагивают людей? Ну, тут сложно так разграничивать, наверное, да, то есть если, санкции в любом случае, они направлены на то, чтобы как-то ухудшить, да, экономическое состояние в целом экономики, ну и, соответственно, это влияет на режим, ну и, безусловно, это как бы побочный эффект этого всего может быть влияние на обычных людей. То есть если мы, допустим, берем те же секторальные санкции, там вводится запрет, не знаю, там, на экспорт в Европу там, калийных удобрений, других товаров. Ну, напрямую это конкретного белоруса, естественно, не затрагивает, но это оказывает влияние, например, на людей, которые непосредственно работают, да, на этих предприятиях. Ну и в целом это ухудшает, да, потенциальный экономический рост, допустим, ну, соответственно, это оказывает влияние на благополучие, да, в этом случае белорусов. Но что касается, например, отдельно финансовых санкций, то здесь тоже мы уже про это несколько поговорили, что, с одной стороны, да, сложнее становится осуществлять расчеты госпредприятиям, как в обычных валютах. Ну вот сейчас мы видим и в различного рода криптоактивах, да, то есть под это тоже уже подводятся соответствующие ограничения. И вводится, уже действует. Но, с другой стороны, у обычных людей как минимум возникают проблемы, например, с переводами международными, да, с возможностью оплаты карточкой, опять-таки, в том же Евросоюзе, в некоторых других странах. Это может быть, там, например, перестают работать приложения банковские, и в том числе там, в Беларуси. Ну и все это, вот, безусловно, тоже вот такие неудобства. Но я уже не говорю о том, что если там человек переезжает там, жить в какую-то другую страну, то да, у него возникнуть могут проблемы, по крайней мере, в первое время по открытию банковского счета. И здесь, опять-таки, все правильно было сказано, что одно дело общие такие санкции, да, которые вводятся и начинает действовать, а другое дело, это что делают, то есть как к этим санкциям подходят банки. Дело в том, что банки это все-таки структуры, которые очень должны все просчитывать в плане рисков, потому что они привлекают деньги, да, а людей, компании, они за них отвечают. И, соответственно, если какие-то нарушения происходят, то это очень, даже не
там, не знаю, там банк не досмотрел где-то, то это, естественно, будет очень плохо и для него, и это летят все, то есть в этом случае не выполняется ряд там показателей безопасности и так далее. Поэтому банки могут перестраховываться, такой over-compliance, так называемый, выполняться. И в этом случае, да, некоторые банки будут к этому очень строго подходить и вводить дополнительные требования. Это не значит, что, например, счет нельзя будет открыть, но, например, банк может потребовать, помимо там действующего ВНЖ, национальной визы, экспорта, например, могут еще потребовать, не знаю, там договор аренды, договор там с места работы, да, что человек трудоустроен в Польше, Литве, либо в другой стране. Ну, то есть это все вот объяснимо. Почему? Потому что банки хотят быть уверены, что они действуют строго в соответствии с теми требованиями, которые к ним предъявляют. Вот, поэтому, да. То есть тут в любом случае в какой-то степени белорусы тоже, к сожалению, затрагиваются, кто-то опосредованно, а кто-то напрямую с этими ограничениями сталкивается. Да, спасибо, Анастасия. Максим, долучайтеся таксама до нашай размовы. Вы толькі вось нядаўна выйшлі на волю, паўгады таму. Недавно толькі далучыўся да вас всіх. Так. У снежні 25-го вы нарэшце былі вызваленыя. Ці вы ўжо паспелі неяк на сабе адчуць гэтыя санкцыі? Мабыць, сутыкнуліся з праблемамі нейкімі? Ну, конечно, я адчуў на сябе санкцыі. Адразу, вось у момант вызвалення, я ж за санкцыі вызваліўся. Ну, калі ж вялі перамовы, то нейкія санкцыі адмянілі, і я вызваліўся. Вось непасрэдная сувязь санкцый і мяне. А што датычыцца да тых нязручнасцей, якія я сутыкнуўся ўжо пасля вызвалення, то гэтыя нязручнасці вось ужо добра растлумачаны. То бок банкаўскі оверкомплаенс ці рыгіднасць тых працэдур, якія ёсць у банке, яны патрабуюць то з документу. Яны не думаюць, што мы унікальная нацыя. Вось я казаў Даніс, што да нас трэба асобны паход. Ёсць банкаўская праграма у аперацыяністаў. Банкаўскую праграму трэба вводзіць тыя дакументы, якія там напісаны. І аперацыяніст не можа там размаўляць з банкаўскай праграме пра прынцыпы абароны там правоў чалавека ці штосьці. Ён павінен вводзіць так, як ёсць, ці перарабляць праграму. І таму, нягледзячы на тое, што ёсць справа там на гэты базавы рахунак, усе мы, вязні, якія былі вызвалены, пакуль мы не атрымалі дакументаў належных польскіх, мы не маглі адчыніць рахункі, таму што мы патрабавалі карту побыту, банальную. Да? Але я не ўспрымаю гэта як санкцыі, і гэта было б няправільна казаць пра санкцыі. Санкцыя — гэта, калі ўжо казаць пра тое, што адбылося, то мне, напрыклад, не далі пашпарт, калі мяне вывозілі з Беларусі, калі мяне дэпартавалі. І вось гэта санкцыя да мяне асабіста, але гэта не з боку еўразвяза. Это не еўразвяз. Еўразвяз тут якраз такі ён мне даў пасля дакументы. Ён на гэтую санкцыю адказаў сваімі дзеяннямі. І мне здаецца, што вось гэта прыклад таго, які можа быць індывідуальны падход да беларусаў. Але наогул, вось вас, што вы думаеце пра гэту санкцыйную палітыку еўразвяза? Вось вы ўжо паўгады, мабыць, нешта вывучылі. Гэта добра? Вы падтрымліваеце гэту палітыку санкцыйную? Александр, я, па-першае, тут толькі паўгады, вы ўжо даўно вывучаеце гэтую палітыку, але я заўважаю, што вось і сёння таксама мы размаўляем, мне здаецца, крыху пра розныя рэчы. То бок, як я бачу, у нас ёсць 21 пакет еўрапейскіх санкцый. Там ёсць санкцыі, якія в большай ступені датычацца прадпрыемстваў, краін глобальных пытанняў. Вось гэта менавіта еўрапейскія санкцыі, толькі яны. І калі мы паглядзім праз все гэтыя пакеты, то там, на мой погляд, толькі некалькі норм, яны могуць нейкім чынам непасрэдна ўплываць на беларусаў, якія і ўнутры, якія за мяжой. Вось тое, што згадала ўжо Анастасія з банкаўскімі карткамі, але санкцыі гэта на банк, але калі ў чалавека ёсць стасункі з гэтым банкам, то яго картка не будзе працаваць. І вось так усе яно працуе. Гэта, вядома, нязручна, але гэта не пазбаўленне гэтых сродкаў, то бок з гэтым можа чалавек неяк даць гэтаму рады. І, напрыклад, забарона на тое, каб адчыніць у банке еўрапейскім дэпазіт на суму звыш за 100 тысяч евро. Дзякуй Богу, калі такія праблемы ў беларусаў ёсць. Хочуць адчыняць гэтыя дэпазіты, а ім не даюць. А вось гэтая санкцыя тады на іх непасрэдна ўплывае. А ўсе астатнія санкцыі, яны даволі глобальныя.
Апроч гэтага ёсць санкцыі, ну, альбо проста нейкія нормы, якія вводзяць асобныя краіны, не еўразвязь. Там ёсць у Польшы свая палітыка, у Літвы свая, у Латвіі. Яна датычыцца, напрыклад, як можна праз мяжу пераязджаць, на якіх нумарах, што можна рабіць пасля таго, як пераедзеш і так далей. Але гэта не трэба блытаць з санкцыямі еўразвяза. Але тое, пра што мы размаўляем, гэта, ну, звычайна, вось у асяроддзі беларускім, калі мы скардзімся, што ў нас дрэнна нешта атрымліваецца там у банках, ці з атрыманнем дакументаў, ці з нейкімі іншымі бюракратычнымі працэдурамі, то гэта не санкцыі. Гэта альбо, як мы казалі, overcompliance, то бок спроба банку, ну, можа, яны не хочуць маць кліентаў, якія не могуць адчыніць на 100 000 еўра дэпазіт, але хутчэй за ўсё яны проста бачаць, што ёсць нейкія там Нейкія беларусы. Ну вот хіба ж гэта не звязана менавіта з таксічнасцю беларускага пашпарта? Па-першае, гэта не толькі беларусы. Ну, я думаю, што так. Да? Па-другое, я думаю, што любы банк, які запытвае у беларуса, у іншаземца, судаземцы ў Польшы, да? Вось судаземцы прыходзяць, яму кажуць, пакажы-ка, ласка, сваю сувязь з Польшай. Я ўпэўнены, што гэта пытанне датычыцца любога іншаземца, які прыйдзе. Ён мусіць паказаць, што ён звязаны, што ён не проста прыехаў адчыніць рахунак еўрапейскай дзяржаве і потым карыстацца гэтым рахункам неведама для якіх мэтаў. А ёсць тут цэнтр жыццёвых інтарэсаў. А гэта палітыка банка, яны супраць таго ж анти-money laundering заканадаўства выконваюць, know your client, вось тое, што ўзгадывалася. І, ну, так, разумела, гэта незручна. Асабліва, калі, вось як мы знаходзіліся пасля вызвалення, сітуацыя, калі мы не маглі яшчэ працаваць, у нас не было дакументаў. Але гэта цалкам зразумелая працэдура. І калі мы ацэньваем, ці крыўдзяць беларусаў, ну, умоўна кажучы, ці не крыўдзяць вось гэтымі працэдурамі, мы павінны першае пытанне сябе задаць. Калі б сюды прыйшоў там хтосьці з нейкай іншай краіны, там, з краіны Азіі, з краіны Афрыкі, яшчэ адкуль, яму б задалі тае самае пытанне, альбо не. Вось калі гэта датычыцца толькі нас, то тады ўжо трэба запытваць, а чаму? І калі няма слушнага адказа на пытанне, а чаму, то гэта ўжо дыскрымінацыя, тады ўжо можна, вось, пэвна, там праз адмыслоўцаў, якія займаюцца абаронай інтарэсаў беларусаў, рабіць нейкія захады па выкараненню гэтай дыскрымінацыі. Вось. Але мне падаецца, што большая частка нашай фрустрацыі датычыцца менавіта бюракратычных працэдур, якія ёсць. Проста так напісана у актах еўразвяза, ці ў актах Польшы, ці ў актах Латвіі, ці ў актах Літвы. І каб з гэтым змагацца, мы не можам скардзіцца на санкцыі, бо гэта не праз санкцыі адбываецца. Мы можам скардзіцца на тое, што вайна ідзе ў Украіне, на тое, што уцекачоў столькі стала, на тое, што бюракратычная там нейкая перагрузка, на тое, што не так працуюць службы ў нейкай краіне, але не санкцыі, а ўвогуле агульнае стаўленне можа быць, ну, альбо да іншаземцаў, альбо да нас. Вось. Таму мне здаецца, што першае, з чым агулам казаць, каму карысна, каму не карысна, на каго ўплываць, трэба разабрацца, пра якія санкцыі мы размаўляем, і вось так кропкава вырашаць. Але з пункту гледжання логікі, тут я ўжо як нейкі такі момант падвесці вынік скажу, што калі мы кажам, што санкцыі гэта тое, што ўплывае на краіну, і калі мы кажам, што беларусы гэта тыя, хто звязаны з Беларусю, то менавіта санкцыі будуць уплываць на лёс гэтых беларусаў. Але яны могуць уплываць і негатыўна, і пазітыўна. І я вось прывёў прыклад, калі яны на частку беларусаў наяўнасць санкцый і адмена нейкіх санкцый уплывала пазітыўна. Але вось ці ўплываюць яны на краіну? Анастасия, вообще имеют ли эти санкции против Беларуси, санкции Евросоюза, какой-то реальный эффект на экономику Беларуси? Может быть, можно правда сказать, что, ну, раз они действительно делают больно режиму Лукашенко, то вот этот вот второстепенный эффект на белорусов, которые там банковский счет не могут открыть, то это, ну, не так уж и критично. Ну, безусловно, санкции имеют эффект в плане экономики прежде всего. И если мы посмотрим, допустим, ту же внешнюю торговлю, то если мы возьмем 2018, 2019, 2020 год, то Евросоюз был одним из основных торговых партнеров
да, для Беларуси, ну, что естественно, потому что Беларусь, она граничит со странами Евросоюза. И там показатели торговли, ну, в зависимости от года, то есть и экспорт, и импорт находился там на уровне 6, 7, 8 миллиардов, да, долларов ежегодно. То если мы посмотрим на сегодняшнюю картину, то, безусловно, торговля, какие-то экономические отношения, прежде всего, с Евросоюзом, они значительно сократились, и, прежде всего, серьезно сократился экспорт из Беларуси в страны ЕС, то есть по 2025 году он составил там менее полумиллиарда долларов, то есть, ну, это совсем небольшие показатели, то есть, по сути, а если мы берем услуги, то никаких услуг ни экспорта, ни импорта с Евросоюзом никакого не было, да, то есть это вот один из таких ярких показателей. Ну и, безусловно, это пришлось экономике перестраиваться. Ну, безусловно, экономика перестроилась. То есть любая экономика, да, то есть нельзя сказать, что какие бы ни были санкции, все равно экономика, она подстроится под них. И если мы посмотрим на опыт других стран, то там, не знаю, Иран, Россия, то экономики продолжают работать. Вопрос в упущенных возможностях, да, в упущенных выгодах, которые уже непосредственно, да, вот произошли, и мы видим это прежде всего можно посмотреть на торговлю. Второй момент — это, конечно, если даже не брать Евросоюз, то торговля, например, с другими странами мира, она также ограничена ввиду, опять-таки, риска, допустим, тех же каких-то вторичных санкций и финансовых. Да, вот одно дело, там белорусы не могут, или проблема, да, для некоторых открыть счет в Европейском банке, но другое дело, что когда на уровне страны, да, то есть есть большие ограничения по оплате товаров, да, там проведение платежей в долларах, в евро. Ну вот сейчас, как я уже говорила, добавились операции в криптоактивах. Ну и, безусловно, это влияет, это имеет негативный эффект. Другой эффект тут, конечно, если про это дальше уже рассуждать, является то, что белорусская экономика, она стала намного более зависима от экономики одной страны, от российской экономики. Здесь тоже есть свои большие риски, потому что получается так, что зависимость, она усилилась именно с экономикой той страны, которая находится сама под очень серьезным санкционным прессингом. Да? Ну и, соответственно, мы видим те вот колебания и экономического роста, и, допустим, даже если мы возьмем валютный рынок, там другие какие-то сферы экономики, они очень сильно зависят сейчас от того, что происходит в экономике той же России. Вот, поэтому, да, безусловно, вот это вот влияние, оно серьезное, оно есть, но при этом как бы эффект побочный все-таки тут, ну, именно санкций, да, он касается и в определенной степени обычных белорусов, ну, допустим, ну, немножко, может, не согласна, что как бы никакого эффекта они не дают эффект, имеется в виду ограничения. Ну, например, что и даже вот если мы берем там белоруса с каким-то другим иностранцем, да, который живет в Евросоюзе, все равно в отношении белоруса зачастую, особенно касательно финансовых транзакций, будет более внимательный, да, анализ. Да, потому что есть ограничения Евросоюза в плане, опять-таки, инвестиционного характера, в плане, опять-таки, операций с криптоактивами, в плане открытия счетов, и это касательно именно вот то, что встроено в санкционные пакеты. Да, то есть вот это вот есть. Вот. Но как бы идеального, наверное, вот в данном процессе мы все равно, ну, не сможем так разграничить потребности, там, выделить отдельно белорусов и, допустим, влияние на режим. Мгм. Спасибо, Анастасия. У нас как раз есть в эту тему комментарий от пользовательницы Инвестин про санкции. То, что затронуло больнее всего, то, что перестали продавать продукцию Нивея, и многие другие продукты пропали. Причем вот даже и санкции, которые касаются именно на людей в Беларуси. Это не те санкции. Это снова санкции белорусские.
И правда, да, действительно, это снова санкции, которые вела Беларусь. Есть еще один у нас комментарий от зрителя, от Вадима Мажейка. Што рабіць з беларусамі, якія працуюць на прадпрыемства на ваенку, запрашаць у Еўропу ці накладаць санкцыі? Нават быццам мірны камвольны камбінат насамрэч пастаўляе тканіну для вайсковай авіяформы. Денис, вы бы як адказалі на гэта пытанне? Што з такім беларусам рабіць? Я думаю, што беларусы самі мусяць вырашаць, што ім рабіць, не трэба штосьці рабіць з беларусамі. Беларусы, беларускі самі робяць свой выбар, не ведаюць, як гэта рабіць выбар. Я думаю, ты людзі, все ж такі, які працуюць на такіх прадпрыемствах, я думаю, што все ж такі яны ведаюць, што яны робяць, напэўна, куды можа ісці прадукцыя. Зразумела, што гэта не такое простае пытанне, тому што часам у малых гарадах там сапраўды не можа быць іншых прадпрыемстваў, але заўжды выбар ёсць. І тут зразумела, што можна альбо на іншых працах пераўладкоўвацца, альбо ёсць для тых, у кого ёсць варыянты таксама, калі в іншых краінах, але это выбар кожнага, я думаю. Таму тут, канешне, чым больш мы маглі прапанаваць альтэрнатываў, тым, канешне, найлепей. Але зразумела, што тут таксама не перакладваць адказнасць, таму што перадусім гэтыя заводы і прадпрыемствы, яны былі мілітарызаваныя Лукашэнкам і ягоным рэжымам. То бок гэта іхняя адказнасць, это іхняя віна, і гэта іхняя за то, што яны мусяць быць пакараныя. Але зразумела, што тут не можа быць нейкіх полумераў, і таму тое, што санкцыянуюцца гэтыя прадпрыемствы, это патрэбна. Мы ўсё ж такі кажам, калі пакласці вось так на вагі, з аднаго боку працу, дабрабыт, заробак кагосьці з беларусаў ці беларусак, і жыцці украінцаў і украінак, якіх забіваюць мірных жыхароў і так далей. Дзякуючы ў тым ліку таго, што там, не ведаю, зноў-такі нейкі віцебскі дысплей, 90 частак яны розных робяць, вось это з 21-го этого пакунка, 90 розных часткаў для дронаў, танкаў і ўсяго астатняга. Это таксама ж у гэтым сэнсе саўдзел. То бок тут, канешне, перадусім тлумачыць людзям, я думаю, што тут вялікая праца павінна таксама працягвацца па тлумачэнні беларусам і беларускам, у чым яны могуць удзельнічаць, нават не ведаючы нават, можа, нейкія дэталі. Все ж таки, каб было разуменне, на што ідзе гэтая праца. Ну і другое, зразумела, дапамога з пошукам альтэрнатываў. Еще один комментарий от пользовательницы Investing или пользователя, Раньше было много финансирования из Евросоюза, разнообразных образовательных программ. Сейчас же их количество абсолютно сократилось практически до нуля. Денис, сократилось что до нуля? Практически до нуля. Количество всяких образовательных программ Евросоюза. Вось у гэтым хто вінаваты? Гэта Евросоюз не дае грошы ці... Все ж такі сапраўды ёсць тая частка, што, па-першае, Расія павялічвае свае таксама стыпендыяльныя праграмы, павялічвае запрашэнні на свае універсітэты з аднаго боку. З іншага, у нас все-таки застаюцца стипендиальные программы. Это постоянно то, что мы кажем на консультативных группах з Евразвязом, з асобнымі краінамі. Як вось Макс адзначаў, сапраўды, это ж не толькі пытанне ўсяго Евразвязу, а яшчэ кожнай асобнай краіны, як яны прымаюць ці не прымаюць, напрыклад, студэнтаў ці студэнтак. Таму мы спрабуем размаўляць альбо з асобнымі універсітэтамі, альбо таксама з праграмамі менавіта у Евразвязе. Што яшчэ таксама адбываецца, што рэжым... у Беларусі, што тое фінансаванне, якое было ў Беларусі розных праектаў, што яно цяпер скарацілася. Я думаю, што не толькі гэта, дадатак, праграмы, абмену таксама, але таксама, што робіцца... Калі в Беларусі, то тады зноў санкцыі беларускія. Гэта НГОшкі беларускія, якія былі знішчаны ўсе яшчэ, як я ведаю, даўно. Больш за тое, што зараз робіцца ў пытанні адукацыі, это не толькі прызнанне ігу экстрэмісцкім фармаваннем, а тое, што зараз агулам адбываецца такая вялікая у сферы дзяржадукацыі запугіванне наогул, каб людзі ехалі за мяжу. І то бок правяраюць і дакументы, і іншае, каб людзі все ж таки не выязджалі. Зразумела, што рэжым, па-першае, не хоча, каб людзі бачылі свабоду, каб людзі бачылі дэмакратыю, па-другое, хочуць, каб захоўвалась больш людзей унутры краіны, напэўна. Вось, то бок зараз ідзе вялікая, насамрэч, такі ціск з боку рэжыма на тое, каб беларуская моладзь не з'язджала, іх запугіваюць. Напрыклад, забаранілі зараз у школах расказваць пра іншыя універсітэты за мяжой, то бок, што раней яшчэ можна было неяк рабіць. То бок, это зразумела, што это ідзе велізарная кампанія унутры рэжыма для таго, каб беларусы не атрымоўвалі нармальную, дэмакратычную, заходнюю адукацыю з
адпаведнымі каштоўнасцямі. Але ж давайте абмяркуем, што з гэтым усім рабіць. Максім, вось вы як лічыце, што можа Еўропа зрабіць, каб беларусы, асабліва тыя, хто пакутавалі ад рэпрэсій, вось як вы, цяпер не пакутавалі ад санкцый развяза? Ці ёсць рашэнне нейкае гэтаму? Ну, па-першае, Еўропа і так шмат чаго робіць. Мы павінны ведаць гэта, і мы заўважаем нейкія праблемы, якія ўзнікаюць, але не заўважаем агулам все, што зроблена і робіцца. Мне здаецца, гэта вельмі істотна кожнаму палічыць все ж такі. І больш за тое, ну, вось мы нават тут, калі ўзгадваем санкцыі, мы ўжо трэці раз натыкаемся на санкцыі, якія все ж такі беларускія, а не еўрапейскія, якія замінаюць жыць беларусам. І тут ёсць такая вельмі сур'ёзная тэма, якая называецца трансгранічныя рэпрэсіі. І гэта тое, што адбылося і з намі. Партія палітвязняў, якая была вызвалена, 20 чалавек было ввогуле без пашпартоў. А астатнім, ну, шмат каму пашпарты потым анулявалі нейкім чынам, там уже дыстанцыйна. І ёсць, апроч нас, ёсць яшчэ безліч беларусаў, якія з'ехалі, у якіх зараз сканчаецца тэрмін дзеяння пашпартоў, і ім можна толькі ехаць. Зноў, не Еўрасаюз прыдумаў, што нельга за мяжой памяняць пашпарт, гэта прыдумала беларуская ўлада. Але мы ведаем, што калі едзеш у Менск памяняць пашпарт, то можаш апынуцца зусім, ну, у іншым месцы, не ў пашпартным там аддзеле, а дзесьці менш прыемных такіх сутарэннях. Вось. І тут таксама ёсць праца Еўразвяза, якую можна пабачыць. Была рэзалюцыя прынята і ў лістападзе 25-го года па трансгранічным рэпрэсіям, і вось зараз у чэрвені 26-го года. І там зазначана, што такога рода дзеянні, якія робяцца з мэтай запужаць, з мэтай прычыніць нейкую непрыемнасці, у тым ліку бюрократычную працэдуру, як там напісана, стратэгічнае выкарыстоўванне права ў дрэнных мэтах. Ну, вось гэта акурат тое, што ў нас адбываецца. З гэтым Еўрасаюз, прынамсі парламент еўрапейскі, кажа, што гэтаму трэба даваць рады. І там распісаны прынцыпы, і зараз залежыць ужо ад краін-удзельнікаў, як гэтыя прынцыпы будуць рэалізаваны. І мне здаецца, што вось гэты адказ на санкцыі, гэта і ёсць, ну, ў гэтым дыялогі, які все ж такі вядзецца, і асобна з беларускім рэжымам, і асобна з беларускай нацыяй, тым ліку тыя, хто з'ехалі. Менавіта такія дзеянні Еўразвяза могуць стаць добрым адказам на тыя рэплікі, якія ставяць беларускі рэжым. Бо калі яны спадзяюцца на еўрапейскую бюракратыю, што без дакументаў, без пашпартоў людзі не змогуць там не знайсці працу, не знайсці банкаўскі рахунак, не ўвогуле уладкавацца. І калі Еўразвяз гэтыя працэдуры максімальна спросціць, то гэта будзе такі адказ, які зробіць гэтыя высілкі рэжыма, ну, нікчэмнымі. Але гэта ўжо пэўная льгота. І тут вельмі важна, калі мы ўжо кажам, як выправіць сітуацыю, калі санкцыі ўплываюць там на звычайных беларусаў, трэба адрозніваць звычайных беларусаў ад іншых звычайных беларусаў. Ну, санкцыі ж таксама могуць выкарыстоўвацца для абыхода санкцый, могуць выкарыстоўвацца нейкія проксі, нейкія людзі. Вось як ты паглядзіш на чалавека, ён грамадзянін Беларусі, адкуль ты ведаеш, што там у яго адбываецца. Вось, таму, калі мы кажам, што трэба выпраўляць сітуацыю, трэба адразу прапановваць нейкія механізмы. Якім чынам? Напрыклад, ёсць ужо дакументы нейкай еўрапейскай краіны, прызнаны уцекачом, ці выдан карта побыту. Можа быць, гэта ўжо сведчыць пра тое, што банкі ці іншыя там нейкія правайдары паслуг павінны ўспрымаць гэтага чалавека як, умоўна кажучы, таго, хто не падлягае дадатковай праверцы. Ось. Ну, гэта як варыянт, але агулам я кажу пра тое, што ёсць разуменне гэтых праблем, прынамсі на вышэйшым узроўні. Няма пакуль, на жаль, актаў, ну, некаторыя краіны, як мы бачым у навінах, вось тое, што казаў Надоечы, і Швецыя таксама робяць крокі насустрач, і важныя крокі. У некаторых краінах, на жаль, бюрократычныя працэдуры ускладняюцца, чаму мы таксама являемся сведкамі, і тут, пэўна, трэба весці нейкую сістэмную працу і прапаноўваць ім варыянты, як зарабіць так, каб і іх бюрократычныя працэдуры выконваліся, таму што не можа памяняць Еўразвяз заканадаўства толькі пад нас. І адначасова, каб беларусы, апынуўшыся ў такой сітуацыі, не пакутвалі ад рэпрэсій, якія і не адбывалася тое, на што разлічвае рэжым.
У меня нават анекдотычны выпадак асабісты. Ну, там Рэвалют мне не адчыніў рахункі, ніяк мне не атрымалася дамовіцца з гэтымі электроннымі правярунамі, якія там дзейнічаюць. А яшчэ я падаваўся на візу в одну краіну, і там сярод пытанняў трэба было адказаць на пытанне пра крымінальны пераслед. Ну, вядома, я адказаў, і мне прыйшло там паведамленне, што требуецца дадатковае разгледжанне, таму што быў крымінальны пераслед. І колькі гэта будзе цягнуцца, невядома. То бок, у нас сапраўды есть пэўны асаблівы кейс, але для еўрапейскай бюракратыі наш кейс такі самы, як і іншых. І вось калі мы не зробім гэтай асаблівасць нейкай адметнай, то так мы і будзем называць гэтыя нязручнасці санкцыямі і спрабаваць з імі змагацца. Анастасия, вы как думаете, вот то, что Максим говорит, можно ли как-то сделать, что может сделать Евросоюз, чтобы все-таки санкции белорусов как-то не сильно затрагивали? У нас буквально 3 минутки остается. Ну, тут все-таки полностью обойти это просто невозможно, на мой взгляд. Ну и тут, наверное, больше, да, ну, про эти проблемы, конечно, безусловно, нужно говорить, освещать, но опять-таки, и вот мы уже про это тоже сейчас здесь сказали, что каких-то безвыходных обычно ситуаций нет, да, то есть если там вот в одном банке сложность с открытием счета, ну, значит, можно прийти в другой, там, может быть, с теми документами могут взять, да, и открыть счет. То же самое касается каких-то других операций. Причем, ну, опять-таки, да, сложности есть, и это понятно, потому что на страну наложены достаточно обширные санкции, и банки должны вот эти вот все ограничения, как я уже говорила, соблюдать. Но, с другой стороны, мы же видим, что люди и открывают счета, и не только, они берут кредиты, они за счет кредитных средств могут, например, и кто-то квартиру покупает, там, или другой кредит какой-то берет. Ну, то есть нельзя сказать, что это какой-то там действительно бан белорусов, абсолютно нет. Просто, безусловно, ну, в этих условиях сложнее, да, сложнее жить. Вот, но, к сожалению, вот в таком сейчас мы мире находимся. И поэтому я бы не сказала, на мой взгляд, что эти вот какие-то проблемы, они прямо нерешаемые. Нерешаемые, и зачастую люди даже сами могут их абсолютно спокойно вот решить, найти выход. Но другой вопрос, что, безусловно, надо об этом говорить, если какие-то проблемы, вопросы возникают, обсуждать. И, ну, возможно, какие-то вот принимаются новые будут там послабления в плане даже тех же банков, что они будут уже более осознанно, так и понятно, им будет понятно, там, вот, как те же какие-то решения, положения четко выполнять, не нарушая санкционного законодательства. Денис, а вы як думаете, ці можна нешта зрабіць з гэтай таксічнасцю беларускага пашпарта? І што? Я думаю, что тут, конечно, трэба справа ж не толькі ў самім пашпарце, да, в агульнай як бы сітуацыі, трэба просто працягваць працаваць на ўсіх узроўнях з інстытуцыямі, тлумачыць, што як бы пашпарт, які там на ім герб, ён не вызначае насамрэч як бы дакладна чалавека, то бок тлумачыць эту складаную сітуацыю. Зразумела, што тое, што робіць рэжым, это, ну, робіць горшым і больш такім, да, сапраўды таксічным і складаным, але это наша супольная праца. Ва ўсім астатнім, проста падсумоўваючы, мне здаецца, я вельмі ўражаны, што Макс сказаў сёння, сапраўды трэба адрозніваць беларускія лукашэнкаўскія санкцыі супраць свайго ж народу, супраць таго, што робяць краіны ў развяза, ЗША і іншыя, каб змяніць все ж такі паводзіны і больш такую комплексную сітуацыю, да? Таму што толькі калі мы ў карані гэта зменім, тады можам не размаўляць пра все такія складанасці наогул. Таму тут вельмі правільна просто, мне здаецца, раздавляць гэтыя акцэнты і разумець, дзе якія ёсць санкцыі. Таму што вельмі часта мы чуем, што нібыта санкцыі б'юць па беларусах, вось трэба все скасаваць, все перамяніць, і это нібыта все вырашыць. Насамрэч мы бачым, што гэта не так, і тут вельмі важна адрозніваць гэта. Я б яшчэ дадаў... Максим, уже пора нам, к сожалению, заканчивать. Не, просто вельмі проста, каб не был тактичным беларускі пашпарт, просто трэба выканаць усе умовы, вярнуцца да дэмакратычных нормаў, і все, адменяцца все санкцыі, яшчэ і грошай дадуць на развіццё Украины. Да, действительно. Я напомню, что у нас был опрос. Мы спрашивали наших зрителей, сталкивались ли они с санкциями, и 33% самый популярный ответ, что нет, они живут
живут в ЕС и не сталкивались с санкциями, хотя 29% все-таки сталкивались с санкциями из тех, кто живут в ЕС. Среди тех, кто живет в Беларуси, 12% сталкивались и 25% не сталкивались. Денис, Максим, Анастасия, спасибо большое вам за этот эфир. Спасибо, что смотрели нас. Делитесь своими мыслями в комментариях к этому видео. Подписывайтесь на наш канал «2 Беларусь», если для вас это безопасно. Всего доброго.